І вось мы спыніліся на адной з галоўных і старых вуліц гарадзішча, раней Навагрудскай, а зараз Едунова. Калі паглядзець уверх па вуліцы, бачна старая габрэйская забудова, высокія каменныя сутарэнні і драўляны верх. Раней у ніжняй частцы былі габрэйскія лаўкі, а над імі жылі гаспадары і іх сем'і. Гэта былі людзі прадпрымальныя і багатыя. У сутарэнні аднаго з гэтых дамоў у 90-е гады мінулага стагоддзя знайшлі сапраўдны скарб, гліняны збан з залатымі манетамі. Габрэі пачалі сяліцца ў гарадзішчы з 18 стагоддзя, калі яно атрымала статус мястэчка і права 2 разы на год праводзіць кірмашы, якія ў тым ліку праходзілі і на вуліцы Навагрудскай. Гэты цікавы народ вельмі паўплываў на лёс гарадзішча. У пачатку 20 стагоддзя колькасць габрэяў тут дасягала 80%. Да нашых дзён захаваліся будынкі габрэйскай забудовы, якія зараз, на жаль, не дзейнічаюць. З 1413 года і на працягу больш чым 4 стагоддзяў гарадзішча расло і развівалася. З простай сядзібы да вялікага мястэчка са школамі, храмамі розных канфесій, фабрыкамі, крамамі, кірмашамі ды шынкамі. Але прайшла на гэтыя землі Першая сусветная вайна, і мястэчка апынулася пад нямецкай акупацыяй. Лінія фронту праходзіла якраз па рэчцы Сэрвач, а аўстра-венгерскія войскі засяліліся да мясцовых жыхароў. І да гэтага часу мы знаходзім некаторыя з іх рэчаў на агародзе Ласкавага кутка. А летам 916 года упершыню за ўсю сваю доўгую гісторыю гарадзішча пазнала гора і разруху. У выніку баранавіцкай наступальнай аперацыі царскіх войскаў мястэчка было амаль цалкам разбурана. Не стала сінагогі і малільных дамоў, была зруйнавана базарная плошча і цэлы квартал двухпавярховых будынкаў з чырвонай цэглы. Нават старажытны касцёл атрымаў велізарную прабоіну, якую змаглі адрамантаваць толькі шмат гадоў пазней. Пасля заканчэння вайны колькасць насельніцтва гарадзішча паменшылася ў 3 разы. Але гэта быў зусім не канец. З 1921 года мястэчка ўвайшло ў склад Польшчы. У 30-х гадах тут ужо жылі амаль 4000 чалавек. Працавалі маторныя і водныя млыны, каўбасная фабрыка, электрастанцыя, цагляны завод, бровар і самы вялікі фанерны завод. А потым быў жахлівы 1941. Але гэта гісторыя для нашага іншага прыпынку.